Добрый дзень. Сёння ў нас ганаровая госця Івонка Сурвіла і з днём волі усіх гледачоў і вас. А распытваць яе буду я, Алена Ціхановіч, і мой калега Ян Максімюк. Івонка Сурвіла стала першай жанчынай на чале Рады БНР. Яна сёмы па ліку кіраўнік ці кіраўніца беларускага ўраду ў выгнанні. По-беларуску яе пасада называецца старшыня Рады БНР Беларускай Народнай Рэспублікі, але на большасць моваў свету перакладаецца як прэзідэнт. Здавалася б, прэзідэнт сімвалічнай дзяржавы, але яе праца мае рэальнае напаўненне. Палітычнае лабіраванне ў інтарэсах дэмакратычнай Беларусі, гуманітарныя, культурніцкія праекты. Але сёння нас больш будзе цікавіць сама Івонка, яе сям'я, яе карані, яе адукацыя, усё тое, што стала асновай яе ганаровай пасады. Івонка, мне было вельмі прыемна выявіць, што мы з вамі вельмі блізкія землякі, бо вы нарадзіліся ў Стоўбцах, а я ў Койданаве. Гэта зусім побач. Гэта цудоўна, так. Гэта зусім побач. Да. Можа быць, вы калі-небудзь прыязджалі? Я праз Койданава ніколі не прыязджала, але ў Стоўбцах была ў 92-м годзе, вярталася. І пабачыла нават месца, дзе радзілася, той шпіталь, дзе мама мяне радзіла. І пабачыла Нёман, пра які мае бацькі расказвалі, як пра велізарную, цудоўную раку. Тата нібыта нурка даваў з мосту яе. А тут маленькая рэчанька была. Каля Стоўбцу яна вельмі плыткая, она шырокая, але плыткая. Івонка, я хацела, каб вы вярнуліся да гэтага пераломнага моманту ў сваім жыцці. Як, чаму, пры якіх абставінах ваша сям'я пакінула Беларусь? Калі бальшавікі першы раз занялі Беларусь, тату арыштавалі, хацелі, яго заданне было даносіць на сваіх людзей, на людзей, якія працавалі для яго, а ён быў галоўным інжынерам у электрастанцыі ў Баранавічах. Было там даволі шмат людзей, даецца 160 асобаў, штось такое. І ён безумоўна сказаў, што, слухайце, я інжынер, я не ёсць даносчык. 3 дні пазней прыйшлі, яго забралі у турму, і, нягледзячы на ўсе старанні мамы, яна бегла кожны дзень, старалася ўсё. Адзінае, што зрабілі, гэта спазнілі яго высылку ў Сібір. Спазнілі дастаткова, каб ён быў яшчэ у Баранавічах, калі прыйшло войска, калі пачалася вайна. І у першы дзень, як пачалі лятаць самалёты, дык людзі ў турме лаваю выламалі сцяну, цэлую, яны хацелі выламаць дзверы, але ўся сцяна павалілася, і уцяклі усе, што там 90 асобаў было палітычных вязняў. У адным уявіце, у адной камеры 90 вязняў. І яны разбегліся, і такім спосабам мой тата вызваліўся з турмы, застаўся, не паехаў у Сібір, тады, калі ўжо развіталіся, мама развіталася, было ўсё. І цікавая рэч, што праўдападобна гадзіну пазней бальшавікі вярнуліся, каб праўдападобна іх расстраляць і спаліць паперы. І ўжо вязняў не было, так што толькі спалілі паперы і паехалі. Такім чынам, так парадаксальна, вайна вызваліла вашага бацьку, але гэта была непазбежная дарога на захад. У 44-м годзе вы ўжо не хацелі чакаць бальшавікоў другі раз, каб іх пабачыць, проста выехалі. Хаця мой тата быў страшэнна ў роспачы, бо трое малых дзяцей. Уяўляць сабе бежанства з 3 дзецьмі, адно з якіх мела толькі 10 месяцаў, папросту было безадказна, так? І гэта мама моя, фактычна, сказала тату, і усе разам выбіраемся, што яна ні ў якім выпадку не хоча раставацца і ні ў якім выпадку не хоча, каб з татам штосьці сталася. Калі можна вас запытацца яшчэ пра гэтае жыццё ў Беларусі, вось вы ў кніжцы «Дарога», у кніжцы сваіх успамінаў, якая выйшла ў бібліятэцы «Свабода», пішаце, што, пакідаючы Беларусь, вы гаварылі толькі па-беларуску. Мне самому цікава, бо я таксама, як і вы, нарадзіўся ў Польшчы, так? Так мне цікава, ці польская мова у вашым жыцці прысутнічала некім чынам тады ці не? Абсалютна не. У сям'і, у нас сям'і з бацькамі мы толькі гаварылі па-беларуску ўсё жыццё, і час, які я праводзіла ў іншых месцах, у маіх дзядоў, якія толькі гаварылі па-беларуску. Да гэтага я хадзіла 2 гады ў беларускую школу.
дзе навучылася пісаць і кірыліцай, і лацінкай. І кірыліцай, і лацінкай. І лацінкай, і кірыліцай. Там першы год, не памятаю, якая першая мова была, адзін год лацінкай, другі год кірыліцай. І я заўсёды ведала гэтыя два шрифты і мову, безумоўна. Тут просто неверагодна, таму што вы, відаць, такі эвенемент сярод прэзідэнтаў Рады БНР, якая ведае столькі моваў, што нават не верыцца, як гэта магчыма. А з Беларусь менавіта выехалі на захад, пакідаюць толькі з адной роднай сваёй мовай, правда? Абсолютно. Абсолютно. Так што я пра мовы запытаю пасля, бо мне это натуральна цікавіць. Фактычна мы ведаем, што ў кожнай краіне, дзе апыналася Івонка са сваёй сям'ёй, сям'ёй Шыманцоў тады, вам прыходзілася навучыцца той мове? Абсалютна, абсалютна. Каб у школу пайсці, вельмі цікава было з нямецкай мовай, бо нас у ўсходняй Прусіі, дзе мы апынуліся на самым пачатку пра 6 месяцаў, нас у школу не пушчалі тады, як чужых, як бежанцаў. І толькі ў апошнія тыдні перад выездам гаспадар этой баўры, якога працаваў тата, узяў нас дзяцей і завёў у школу, але хадзілі, магчыма, адзін тыдзень. Так што мовы там не навучыліся мы нямецкай. І навучылася нямецкую мову ў Даніі. Таму што ў Даніі нямецкая мова сталася між усімі эмігрантамі лінгва франка. Лінгва франка. Яны гаварылі паміж сабою па-нямецку гаварылі. Такім спосабам я вельмі хутка навучылася яе. Івонка, але мовай асноўнай вашай адукацыі, вышэйшай адукацыі стала французская і Францыя. Вот раскажыце, як гэта тады было больш даступным, што, напрыклад, такі прэстыжны універсітэт, як Сарбона, адкрыў дзверы дачцы бедных эмігрантаў з Беларусі? Як гэта было магчыма? Я мела права на гэта, бо я жыла каля Парыжы. Это быў адзін універсітэт. І калі вы зложыце, трэба было зложыць у Францыі вельмі цяжкі экзамен сярэдняй школы, каб скончыць, называецца бакалаўрыя. Ён вельмі цяжкі, бралі тады ў тым часе, здаецца, нешта 23%, штось такое, студэнтаў, якія даходзілі да гэта. Ну і калі вы зложыце экзамен, то вам адкрыты універсітэт. І паколькі універсітэт быў амаль бясплатны, запісацца каштавала пару франкаў, так што было зусім нармальна, я мела маё месца ў універсітэце. Вас туды прынялі як выдатніцу проста, так ці не? Не, як нармальную студэнтку. Як нармальную студэнтку. Так не мела значэння, які у вас быў экзамен сярэдняй школы? Калі злажылі гэты экзамен, дык мы мелі права на універсітэт, плацячы вельмі мала. Што вы вывучалі на гэтым універсітэце, на Сарбоне? Я фактычна, я спачатку пачала вучыцца у школе мастацтва, у вышэйшай школе мастацтва. Страшэнна любіла мастацтва з самага дзяцінства. І я думала, што магчыма, зрэалізую маю мару стацца мастаком. Але пасля году здала сабе справу, што ўсе мае сябры, якія працуюць, якія ёсць, вучацца, усе працуюць ноччу, каб зарабіць на хлеб, бо мастакоў у Парыжы больш як трэба, і зарабіць на хлеб вельмі цяжка. І тады я падумала пра мае мовы, падумала, што пайду навучыўся мовы, і тады буду магчы заўсёды ў выпадку патрэбы працаваць у гэтай галіне. І як пайшла ў Сарбону, дык я запісалася на скандынаўскія мовы, на фактычна перш ангельскую мову і скандынаўскія мовы. І гэта мой дыплом я атрымала ў langue vivante, як гэта пералажыць, жывыя мовы, так, у жывых мовах. Так, ангельскай А са скандынаўскіх у вас першая была, натуральна, дацкая, бо вы былі ў Даніі, так? Але трэба было дзве мовы браць, і другая, гэта нарвежская была. По-моему, дацкая, калі не раўнацца з ісландскай, яна самая складаная з гэтых скандынаўскіх мов. Это значыць, значна больш. Здаецца, што толькі для дарослым людзям цяжка выгаварваць дацкую мову. Яна вельмі, яна дзіўны мае акцент такі, што адрэзвае словы, мае розныя гукі, якія не існуюць у іншых мовах. А вы памятаеце што-небудзь, нейкія пару словаў у вашай галаве? А я данскую добра ведаю. Ну, што-небудзь скажыце. Жыве Беларусь. Як да сказаць, жыве Беларусь, не ведаю. Ну, нешта іншае, звычайна. Так, я скажу, магчыма, тое, што яны заўсёды кажуць чужынцам сказаць, каб пабачыць, чужынец умее гаварыць па-дацку. Это «re», «gre», «mel», «fleu». Гэта значыць чырвоная каша сметанаю. Гэта ёсць фактычна, як па-беларуску... Ёсць такія скарагаворкі, так, як бы сказаць? Не, але па-беларуску каша. Гэта у Беларусі робіцца, это кампот. Не кампот, а гэта другое. Кісель. Кісель сметанаю. Гэта значыць. Але заўважце... Кісель са сметаною ў Даніі? Вельмі. І яны гэта... Бачыш, як
Это такое ёсць такі, Это як Садовскі затрымоўвалася. пісаў шыбалет, так само было. Это такое слово, Так. пароль такі. Але дзіцячі дык вельмі лёгка было навучыцца. Мяне паслалі мяне адна дацкая сям'я ўзяла сябе і паслала ў школу. І пасля 2 месяцаў, 1 месяц у школе, 1 месяц на вакацыях, як вярнулася да бацькоў, дык забылася ўсё іншае, толькі па-дацку ўмела. Івонка, а скажыце, вось гэта было такой нейкай традыцыяй ці такой установкай, што у гэтай хвалі вашай эміграцыі беларусы бяруць толькі беларусак і наадварот. Як гэта ў вас сталася, што вы ўзялі мужа беларуса? Не, таму што было вельмі рэдка, што беларусы жаніліся і беларускі выходзілі замуж за беларусаў. Рэдка таму, што фактычна, магчыма, не было дастаткова людзей Кавалераў, так скажем. у тым самым веку. Кавалераў і дзяўчат таксама. Значыцца, не было дастаткова людзей у гэтым веку, так? І вельмі шмат беларусаў жаніліся якраз з іншамоўнымі. Але я мела шчасце, што пазнала беларуса, і мне ніколі не прыйшло ў голову выходзіць замуж за кагосьці другога. Ну, вельмі цікавая гісторыя вашай сустрэчы. Першы раз вы пазнаёміліся на нейкай беларускай вечарыне, так? Гэта быў першы кангрэс беларускай эміграцыі, сусветны кангрэс беларускай эміграцыі. І Янка тады ўжо працаваў у Францыі, на ўсходзе Францыі, на сталеве, дзе вырабліваюць на сталеліцейным заводзе. Так. Вельмі цяжка працаваў, але так яго прынялі ў Францыю, каб ён з умовай, што пасля прыедзе ў Парыж вучыцца. Ну і ён прыехаў на гэты кангрэс. І мяне, ведаеце, тады я была маленькая дзяўчынка, я стаяла пры стале і прышпіляла значкі беларускія, сцяжок. І за гэта людзі укладалі на талерку тое, што маглі, каб заплаціць салю і выдаткі, звязаныя з кангрэсам. Ну і прыйшоў Янка, і кожны укладаў 2 франкі, 3 франкі, штось такое. Прыходзіць Янка і палажыў 500 франкаў, штось такое. Інжынер, правда, ці не? Ніхто не меў такой добрай пасады, відаць, і хацеў паказаць, што багаты. Не, я ведала, што багатых між намі нема. Бо ж я бачыла майго бацьку, так, як мы жылі. А, дарэчы, ён у той момант быў радным БНР. Ён ужо быў радным БНР. У такім маладым веку я яшчэ з Нямецчыны быў радным БНР. Ён, між іншым, выглядаў старэйшым за яго век. Ён такі паважны вельмі быў. Яго сябры мелі 15 гадоў больш за яго. Бараду насёў, ён адразу? Не, тады не. Гэта мая праца. Мой выбар. І ён тады, і мне фактычна што уразіла, што ягоная шчодрасць. Я падумала, чалавек, такі, як мы, як усе, так? Здольны аддаў столькі грошай, якія прадстаўлялі, магчыма, месячную зарплату, штось такое. І я тады ўзяла і пабегла за ім. Спадар, вы, здаецца, памыліліся, вы тут палажылі 1500 франкаў. А ён на мяне кажа, не, я не памыліўся. Мне это так падавалася. І я пасля, як ён прыехаў у Парыж, я ўжо яго вельмі паважала. Так вы яго запомнілі з гэтай сустрэчы. А ён потым казаў, таксама вас запомніў такую малую, ці 12-гадовую, ці не? Заўважыў мяне, так заўважыў, пытаўся у некага, з кім сядзеў, хто такі эта дзяўчынка. Якая у вас была розніца ва ўзросце? Хто быў лідар у сям'і? Розніца была амаль 11 гадоў, 10,5 гадоў. Лідарам быў фактычна Янка, таму што ён быў з традыцыйнай, вельмі традыцыйнай беларускай сям'і, пра якую ён вельмі часта гаварыў, дзе гаспадар займаў ролю патрыярха. І ён вельмі паважна гэта браў, і ён быў адказны за ўсё, за сваю сям'ю, сваіх 3 жанчын, бо мяне і 2 дачок, гэта яго яго сям'я, якой ён займаўся. Але фактычна ён быў адначасна даволі мадэрны ў гэтым сэнсе, што мы фактычна працавалі заўсёды разам, праз усё гаварылі разам, радзіліся. Так што праблемаў не было. Можа, давайте згадаем той час, калі вы былі фактычна нашай калегі, калі вы разам з Янкам, вы ўдваіх рабілі? Не, ўтраіх. Вы працавалі для беларускай праграмы гішпанскага радыё. Спачатку пачала, як яны атрымалі, як Янка і яго калега Віця Станкевіч атрымалі гэтую радыёперадачу, пасля шмат старання, бо у тым часе ўжо не давалася радыёперадачаў. Былі перад тым, праз 10 гадоў, дыкі украінцы мелі іншыя, а нам чамусьці не было магчыма здабыць, бо Гішпанія затрымала гэтую праграму сваю. І калі яны атрымалі гэтую радыёперадачы, яны працавалі, да нашага шлюбу працавалі 2. Пасля, як я прыехала, дык я далучылася да іх, але
мы працавалі з тэхнікай іспанскай, а заработкамі беларускімі. Это значит, што нам збірала грошы беларуская дыяспара, і нам плацілі, і Янка такі скромны быў, што ім сказаў, што нам толькі трэба $100 ці такое. Тады, Таму вы часам сядзелі без хлеба, так што мы часам сядзелі без хлеба. І прыйшоў момент, калі была магчымасць паехаць працаваць у іншае месца, і тады Віця сказаў, што вы двое можаце рабіць перадачу, а я з жонкаю не магу рабіць, так што магчыма, вы заставаецеся. Так, я яшчэ раз вярнуся да кніжкі, там, дзе вы пішаце, фактычна жылося вам не соладка, бо і грошай часам не было, але вы пішаце як пра гэты якраз перыяд, што самы шчаслівы ў вашым жыцці. Скажыце пару словаў, чаму? Толькі таму, што былі маладыя закаханыя? Ну, гэта быў важны фактор, безумоўна, вы былі шчаслівыя. Але працаваць для Беларусі, уявіце сабе, колькі людзей было ў свеце, якія маглі гэта рабіць, да? Мы мелі поўнае ўражанне. Янка да смерці казаў, што гэта найбольшую рэч, найлепшую рэч, што ён зрабіў у сваім жыцці. Мы працавалі з такім энтузіязмам, з такім задаваленнем, што ніколі не былі ні змучаныя, ні наракалі, нічога. Это ўсё было нашае шчасце. Івонка, пра вашых дачок згадайце, яны абедзве нарадзіліся якраз у гэтым часе ў Мадрыдзе. Якія краіны, якія прафесіі яны выбралі, якіх мужоў? Так, это шмат пытанняў. Прафесіі выбралі старэйшая Ганя, выбрала матэматыку, пайшла на матэматыку. Як скончыла матэматыку, пайшла на MBA. Гэта як па-беларуску называць? Business Administration. Business Administration? Master's у Business Administration. І гэта, на шчасце, мела, што зрабіла гэтую школу ў Бостоне, вельмі ведамую школу. Скончыла. І яна ніколі не мела праблему знайсці працу як кансультант у адміністрацыі, у бізнесе. І цяпер яна працуе ў вялікай французскай кампаніі. Вельмі у французскай, таму што выйшла замуж за француза. І мае 3 дзетак, якія фактычна французы. Але ведаюць, што яны беларусы таксама. І Паўлінка, дык яна заўсёды была выдатнаю вучаніцаю, і як яна канчала сваю сярэднюю школу, дык яна запісалася, у Канадзе трэба шукаць, які універсітэт хочаце, выбіраць універсітэт і тады глядзець, чи ён вас прыме, чи не. І Паўлінку прынялі ў вельмі прэстыжным універсітэце ў Торонто на біялогію, бо яна была сапраўды выдатная ў усіх прадметах. І ведаеце, як атрымала гэты ліст, што яе прынялі, яна прыйшла да мяне ў бюро і кажа: мама, ты сабе уяўляеш, на гэтым канчаецца моя любоў да музыкі, кажа. Я ніколі не буду магчы заняцца музыкай. І я падумала, што я кажу: а што можна зрабіць? Што ты хочаш, каб зрабіла? Яна кажа: я хацела каб папробаваць, чи мяне яшчэ прынялі б, але ўжо было вельмі позна, так? Чи яшчэ прынялі б мяне на музыку ў Атаве. І я зазванила тады на музычны дэпартамент, і сказалі, што прафесор, яна кларинет, яе інструмент быў, што прафесор кларинету выязджае сёння па абедзе на вакацыі, калі ваша дачка можа прыйсці зразу, вось цяпер каго, і залажыць экзамен, паказаць, штось яму заіграць, тады пабачым. Ну і, безумоўна, яна зразу пайшла, заіграла, і яе прынялі. Так што ў апошні момент, а я зазванила ў той універсітэт прэстыжны, каб сказаць, што дзякуем, але не прыймаем вашага запрашэння. На біялогію ўжо. На біялогію. Я тады думала яшчэ, каб заставіць якія 3 дні раздумацца. Так? Кажу, чи можна вам даць адказ за якія 3 дні? Яна кажа: калі вас прыймаюць у гэты універсітэт, дык задумвацца няма чаго. Так, такое, штось вельмі так востра. Я падзякавала, на тым скончылася гэта. І Паўлінка тады пачала студію ў музыцы. Зрабіла 5 гадоў у Атаве, пасля дактарат рабіла ў Амерыцы, бо яна хацела рабіць дактарат на беларускую тэму, беларускі рок. Так, беларускі рок. І яна, і ў Канадзе не было ніводнага універсітэту, які быў здольны гэтым заняцца. Так што яна злажыла у Мічыган, яе прынялі на гэтую тэму, і яна зрабіла, трэба была магістрам. Амерыканскія універсітэты прымалі чужынцаў на дактарат, калі таксама на магістр туды ішлі вы. Так што ей трэба было ўсе гэтыя студіі Паўтарыць яшчэ, скажем, як бы магістра. Не паўтарыць, бо яна была першай, толькі яна злажыла была ў Атаве ліцэнзіятуру.
І тоді магістра у Мічигані і докторат у Мічигані. Ясно. І я написала тезу на про беларускую музыку. Івонка, у нас яшчэ ёсць адна вялікая тэма, я не ведаю, ці мы паспеем закрануць, это ваш удзел у дапамозе беларускім ахвярам Чарнобылю. Шмат да вас прыляталі дзяцей, вы арганізавалі пасылку самалётаў з лекамі ў Беларусь. Я думаю, што гэта дзейнасць ваша вядома. Я хацела запытаць крышку пытання на іншую тэму паставіць вам, паколькі вы сустракаліся з гэтымі дзеткамі. Вы, відаць, успаміналі сама сябе ў такім дзіцячым узросце, як пасля вайны вас ахінулі цяплом дацкія жанчыны. Як вы думаеце, гэта добра ці не, што беларуская дзяржава так крыху затарможвае і блакуе усынаўленне беларускіх дзяцей за мяжу? Я думаю, што гэта вельмі шкада. Бо асынаўляюцца дзеці, якія ў дзецкіх дамах, якіх будучыня вельмі нармальна, не надзвычайная. Так? І дзеля гэтага, калі канадыйская сям'я асыновіць такое дзіцё, дык яму дае ўсё. Так, усе магчымасці зрабіць студію, ўсё. Я вам дам прыклад. Ёсць адна дзяўчынка у Атаве, якая прыехала якраз з нашай групаю, якой мама памерла, як яна была у Канадзе. І яна тады, гэтая сям'я, у якой яна была, яе асынавіла. Гаворыцца, асынавіла для дзяўчынкі таксама? Удачарыла. Так. І тады яна, гэтая дзяўчынка, цяперака робіць здаецца, дактарат ужо робіць на тэму, беларускую тэму. Яна заўсёды засталася беларускай і працуе для Беларусі. І цудоўная дзяўчынка. Яна не страчаная для Беларусі, наадварот. Івонка, я хочу расказаць, што такі ведаю прыклад таксама, што у ваш гонар называюць беларускія эмігранты сваіх дзяцей. Вот на вечарыне нашай у суботу мы сустрэлі адну такую дзяўчынку, якая называецца Івонка Глыбоўская, названая ў гонар Івонкі Сурвілай. Вельмі прыемна мне. Сёння мы, на жаль, не паспелі вас распытаць пра ўсё. Я ведаю, што вас чакае зараз сустрэча з князем Шварценбергам, это міністр замежных спраў Чэхіі. Не буду пытаць пра што, але прынамсі, якую мову вы выбераце, як вы думаеце? Мне здаецца, што ён ведае па-ангельску, так што, напэўна, будзем гаварыць па-ангельску. Дзякуй, Івонка, за ўдзел у нашай праграме. Яшчэ раз з днём волі. Мы жадаем вам плёну ў вашай працы. Ну і, напэўна, лагічным завяршэннем будзе тое, калі гэта функцыя не будзе патрэбная. Абсалютна. Это найбольшае маё жаданне перадаць мандат вольнай Беларусі, вольнай і назаўсёды незалежнай. Дзякуй, гэта была «Свабода без гальштукаў». Нашым госцем была Івонка Сурвіла, я Алена Ціхановіч і Ян Максімюк. Развітваемся. Да сустрэчы. Дзякуй.